Евангелле паводле Мацвея. Езус сказаў сваім вучням: Ніхто не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Таму кажу вам: не турбуйцеся аб жыцці вашым, што есці і што піць, ні аб целе вашым, у што апрануцца. Ці ж не большае жыццё за ежу, а цела за вопратку? Паглядзіце на птушак нябесных. Яны не сеюць, не жнуць, не збіраюць у засекі, і Айцец ваш нябесны корміць іх. Ці ж вы не больш вартыя за іх? А хто з вас, турбуючыся, можа дадаць да свайго росту хоць адзін локаць? І аб вопратцы навошта турбуецеся? Паглядзіце на палявыя лілеі, як яны растуць, не працуюць, не прадуць. Кажу вам, што нават Саламон ва ўсёй славе сваёй не апранаўся так, як адна з іх. Калі ж палявую траву, якая сёння ёсць, а заўтра будзе кінута ў печ, Бог так апранае. Ці не намнога больш вас, малаверныя? Таму не турбуйцеся і не кажыце, што нам есці, або што піць, або ў што апрануцца, бо ўсяго гэтага шукаюць язычнікі. А ваш нябесны Айцец ведае, што вы маеце патрэбу ва ўсім гэтым. Шукайце найперш валадарства Божага і справядлівасці ягонай, а гэта ўсё дадасца вам. Таму не турбуйцеся аб заўтрашнім дні, бо заўтрашні дзень патурбуецца сам за сябе, хопіць кожнаму дню свайго клопату.